Про тое, што нават маленькае парушэнне можа абярнуцца вялікай сур'ёзнай праблемай, не па чутках ведаюць гаспадары плавальных сродкаў. Сям'я Ляшкевічаў рыбаловы-аматары, якія любяць праводзіць вольны час на вадаёме. Аднак перш чым адправіцца ў плаванне, клапоцяцца пра ўласную бяспеку. У гэтай пары на месцы і дакументы, і камізэлькі. Очень надо подходить ответственно к этому вопросу. Потому что вода – это и есть вода. Жилеты всегда в наличии. Года 3, наверное, как катаюсь на лодке. Купил лодку, мотор. Вот, катаемся, с женой выедем, прокатимся по Муховцу. Выходной день сегодня. Пільны кантроль за плавальнымі сродкамі, недапушчэнне парушэнняў правілаў карыстання маламернымі судамі. Асноўная задача водных інспектараў. Нягледзячы на тое, што сёння ўмовы надвор'я не спрыяюць масавым водным прагулкам або рыбалцы, работнікам дзяржаўнай інспекцыі даводзіцца нялёгка. Основные, конечно, и причины, и нарушения, которые выявляются нашей инспекцией на водных поверхностях, это нарушение пункта 9 правил, который гласит о том, что судоводитель и лица, находящиеся на маломерном судне, во время движения должны быть в спасательных жилетах. Также частично у нас присутствуют нарушения, как нарушение комплектации судна маломерного, которое предусмотрено соответствующим постановлением номер 11 МЧС. Изредка у нас эксплуатируются маломерные суда, не прошедшие государственную регистрацию. Падобныя недахопы для судаўладальнікаў з'яўляюцца непрымальнымі. Менавіта таму асноўная мэта рэйдаў не пакараць, а папярэдзіць здарэнні на вадзе. Інспектары адзначаюць, ігнараванне правілаў карыстання можа пацягнуць за сабой і гібель чалавека. За прошедший период текущего года у нас на территории Брестской области погибло 2 человека. В общем, по территории Республики Беларусь погибло 6 человек. За прошлый год по территории Республики Беларусь погибло 14 человек, на территории Брестской области 2 человека. Аднак сур'ёзныя наступствы могуць абысці людзей пры выкананні ўсіх устаноўленых патрабаванняў. Пры неабходнасці дзяржаўная інспекцыя па маламерных судах будзе праводзіць штодзённы маніторынг водных аб'ектаў. Аднак асноўны ўпор усё ж такі на выхадныя, калі людзі масава цягнуцца да вады. Юлія Селюк, Тыгран Акапян, тэлерадыёкампанія «Брест».